Вітаю усіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Лукашенко на бальнічным. Это вопрос жизни и смерти. У яго пачаліся правалы ў памяці. За што чыноўнікі ненавідзяць Лукашэнку і стараюцца не стаяць ля яго блізка. У Пуціна з'явіўся канкурэнт, які не крадзе, падабаецца людзям і мае такое ж імя. Каго падтрымае Лукашенка? Старога Володю ці маладога? Не дзякуючы зязюле, а паводле аднаго здымку МРТ можна вызначыць, колькі гадоў вы пражывяце. Не падайце ад смеху, калі будзеце гэта глядзець. Пачалося. Лукашенко пачаў рабіць перапынкі ў прэзідэнцтве, сыходзіць на бальнічны. На ўвесь свет прызнаўся, што лекары шукаюць ім хваробу не гадзінамі, а некалькі дзён запар. Первый раз в своей жизни за 2 дня прошел полное медицинское обследование. 2 дня. Что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Все просветили. Прасвяцілі, але не вылечылі. Няма ў беларускіх дактароў лекаў ад старасці і дыктатарства. А Лукашенку баліць, таму ён актыўна шукае спосабы паратунку і знаходзіць. Но очень полезное. Масло очень полезное. Настолькі карыснае, што пасля выпітага стаяць не абапіраючыся не можа. Вядома ж, ніводзін лекар не параіў бы Лукашенку хвораму на дыябет ад тлусцення піць каларыйны рапсавы алей. Відаць, адмыслова шкодныя парады дае асоба, набліжаная да Рыгоравіча. Дару? Яна ж параіла Лукашенку рабіць і гэткія публічныя дэгустацыі. Маўляў, людзям падабаецца, калі правадыр чарку кульне ці малака вып'е, агурком закусіць, салам ці каўбаскай паласуецца, сыроў пакаштуе. Хороший. І Лукашенко стараецца, дыету сваю рэгулярна парушае. Пузо расце, здароўе псуецца. Это все съедобно. Нож есть у кого-то? Дзеля эфектнага кадру бруднымі рукамі, брудным ножом нямытую моркву рэжа і ў рот кладзе. Дабіваюць правадыра і ў замежных ваяжах. З бокам, які прымае, дамаўляюцца, каб Лукашенку выпечкаю частавалі. Адмовіцца нельга, даводзіцца шкодныя харчы есці. Ты меня угощаешь тем, что мне есть нельзя. А пасля даводзіцца на бальнічныя хадзіць. Лукашенко все умирает. Он больной, он умирает. А пасля воскрэсае і зноў пачынае аб'ядацца. Умирает. Надышоў той момант, калі папрашу вас паставіць нам лайк пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Калі можаце, то напішыце каментар. Нам важнае вашае меркаванне. Але з гарла нахбом гэта не адзіны сродак, якім Лукашенко лечыцца. Ёсць яшчэ 2, але ад іх больш пакутуе тых, хто побач з ім. Лук надо есть, нет. И чеснок. Всякую заразу убивают. На Магілёўшчыне Лукашенко пабачыў і адразу выпрасіў дармавую цыбуліну. Ну, Даша, одну луковицу с собой. Сегодня попробую вечером. Или в обед надо луковицу показать. Не, вечером, потому что вообще после обеда работать же надо. Любіць Лукашенко паесці ў дзень і зялёную цыбулю. Запах лука вообще классный. Цяпер зразумела, чаму чыноўнікі заўсёды на адлегласці ад яго стаяць і сядзяць. Не Лукашенко трымаецца ад іх далей, а яны ад ягоных пахаў ратуюцца як могуць. Усё цяжэй схаваць, што Лукашенко мае правалы ў памяці. Гэта ўсё больш заўважна. Што ж будзе далей? Давайце паглядзім на канкрэтных здарэннях. Беларусаў Лукашенко не любіць так, як гэтых мілых істотаў. Нікога, апроч іх, не прапановае увекапомніць. Корове надо поставить памятник. І уласна тут высвятляецца, што ён забыў, што ўжо загадваў паставіць помнік. Александр Ильич, по вашему поручению на Комаровке уже такая стоит хорошая корова. А далей высвятляецца, што ён рэгулярна забывае, што ўжо казаў паставіць помнік. І забывае, што яму адказалі, што манумент ужо стаіць. І працягвае Лукашенко казаць тое ж самае. Корове надо не только памятник поставить. Корова должна стоять во дворце. Корова должна стоять в этом дворце. Ну, в конце концов, корова этого заслужила. А можа, гэта праз вялікую любоў да рагатых фей?
Нават робатаў хоча ўвесці для абслугоўвання кароў. Робот для доения скота. Это нам очень нужно. Патрэбна настолькі, што ажно віцэ-прэм'еру аддаў загад. Назначая вице-премьера, я ему поставим одну задачу. Сделай, пожалуйста, робот для доения коров. Лукашенко забыў, што 2 прэзідэнцкія тэрміны таму ўжо ставіў такую задачу. А коров доили в ведра. Сегодня мы поняли, что ведро – это не то. Акадэмія навук адразу пачала планаваць распрацоўванне рабатызаванай сістэмы даення. Доярок больше не становится. Робот – это будущее, но его надо сделать свой. У мінулы прэзідэнцкі тэрмін Лукашенко зноў паставіў такую ж задачу. Акадэмія навук зноў распачала планаваць стварэнне даельнага апарату. Доение робот – это вопрос жизни и смерти. У гэты прэзідэнцкі тэрмін Лукашенко паўтарае тое ж самае. Что касается робота, я тоже проэкспериментировал у себя на ферме. Коровы в очередь стали, зашли, подоили, ушли. Паэксперыментаваў ён з вынайдзеным на захадзе робатам. Там такія апараты пачалі працаваць у мінулым стагоддзі, у 90-е гады. Акурат тады, калі Лукашенко пачаў працаваць прэзідэнтам. Будем идти, ну вот как Запад когда-то шел. За гэты час іх толькі ўдасканальвалі. Каровы там самастойна заходзяць у даільны бокс, сістэма ідэнтыфікуе жывёліну, чысціць і доіць карову, збіраючы адразу звесткі пра якасць малака. А што ў нас? Канешне, планы. Мы должны людям прямо сказать, что за следующую пятилетку мы решим вопрос молочно-товарных комплексов. Мінула 6 прэзідэнцкіх тэрмінаў. На фермах змянілася 6 пакаленняў кароў. Айчынны даільны апарат усё яшчэ плануюць пачаць вынаходзіць. Доим, как коза больше молока дает, чем корова. А што чыноўнікі? Правалы ў памяці Лукашэнкі іх толькі радуюць. Нічога ж рабіць не трэба, толькі адно і тое ж цярпліва выслухоўваць і планаваць. У нас уже практика появилась. Президент задачу поставил, ну и что? Ничего страшного, если мы на год там не выполним полтора. Пакуль Лукашенко вынаходзіць робата-даяра, у Расіі рэкорды папулярнасці б'е робат Володя. Цёзка Пуціна робіцца папулярнейшым за прэзідэнта. Куда он идет? Володя, светлое будущее России. Молодец, молодец. І гэта не дзіўна. Крыўды ён нікому не робіць. У народ хадзіць не баіцца. Шыкоўных палацаў для жыцця не патрабуе. Грошы не крадзе, а зарабляе, беручы ўдзел у імпрэзах і рэкламе. І гэта прыклад зрэалізаванай бізнес-ідэі, якую мы ў навінах з будучыні прапаноўвалі вам год таму. Кітайская кампанія Юнітри ацаніла папярэдні кошт такога робата ўсяго ў $16 000. І кепская ідэя для бізнесу набыць робата, распаўсюдзіць квіткі сярод ахвотных на яго паглядзець ды памацаць. Глядзіш, праз некалькі месяцаў робат акупіцца і пачне прыносіць прыбытак. Або не пачне, калі робат трапіцца неасцярожны. А вы хацелі б даведацца, колькі гадоў вам засталося жыць? Цяпер гэта можна вызначыць без варажбітак ці дарагіх даследаванняў і аналізаў. Для гэтага патрэбны ўсяго адзін здымак МРТ мозгу. Новазеландская сістэма Даніден Пакні аналізуе 315 маркераў старэння і паказвае, наколькі хутка старэе чалавек. А галоўнае, яна з высокай дасканаласцю прагназуе рызыкі развіцця хваробаў яшчэ да з'яўлення іх першых сімптомаў. У будучым гэта можа стацца часткай прафілактычнай аховы здароўя. Я ведаю, што вы скажаце. Па-першае, невядома, калі да нас такая сістэма дойдзе. А па-другое, здымак МРТ не так лёгка зрабіць. Дзесьці апарату няма, дзесьці чэргі, а дзесьці платна і дорага. І тут нам прыдаўся б досвед Гонконгу. Там у дзяржаўных шпіталях пачынаюць выкарыстоўваць тэхналогію, дзякуючы якой мільёнам людзей не трэба будзе рабіць дарагую камп'ютарную тамаграфію. Дастаткова некалькі рэнтгенаўскіх здымкаў. На іх падставе штучны інтэлект будуе найдакладнейшы 3D-мадэль костак усяго за 30 секунд.
Дзякуючы гэтай тэхналогіі можна пазбегнуць высокага ўзроўню выпраменьвання, уласцівага камп'ютарнай тамаграфіі і пры гэтым дасягнуць тых жа вынікаў. Новая тэхналогія дазваляе ствараць індывідуальныя імпланты з дапамогай 3D-друку. І яшчэ адна важная медычная тэма. Уявіце сабе, вы чакаеце дзіця і раптам даведваецеся, што ў яго можа быць смяротная хвароба. Яшчэ учора гэта гучала як прысуд, а сёння ўжо можна перапісаць гэты сцэнар. Упершыню ў гісторыі брытанскім навукоўцам удалося ўратаваць 8 дзяцей ад смяротных генетычных хваробаў з дапамогай унікальнай працэдуры, так званага трохбацькоўскага эка. Сутнасць метаду простая. У лабараторыі з аплодненай зародкавай вузы маці вынялі ядро з генамі бацькоў і перасадзілі яго ў донарскую зародкавую вузу са здаровымі мітахондрыямі. Гэта энергетычныя станцыі нашых клетак. Калі мітахондрыі пашкоджаны, то развіваюцца хваробы сэрца, мозгу і цягліцаў, што могуць прывесці да смерці. У некаторых сем'ях, за якімі мы назіраем шмат гадоў, мы бачым, што хваробы відавочна перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Нашая мэта – перадухіліць такую перадачу. І гэта ўдаецца. Нараджаюцца здаровыя дзеці. У Злучаных Штатах такія тэхналогіі пакуль забаронены, а ў Брытаніі мяркуюць, што за імі будучыня, і яна ўжо наступіла. Меўся быць прарыў. Беларусь ужо адной нагою, а дакладней адным колам фактычна уехала ў будучыню. Але далі задні ход. Чаму дарма пайшлі ўсе намаганні навукоўцаў, і мы не ўедзем у светлую будучыню на першым беларускім электрамабілі? Серыйная вытворчасць айчыннага электракара аказалася занадта дарагой. Пакуль у нас вынаходзілі звычайнае электрычнае аўта, у Вялікай Брытаніі прэзентавалі электрычны гіперкар, што едзе ўверх коламі. Макмэр 3 Спэйрлінг не проста разганяецца да 100 кіламетраў за 1,5 секунды і абганяе баліды Формулы-1. Ён можа трымацца на столе дзякуючы сістэме Downforce on Demand. Галоўная – бяспека. Прыціскальная сіла працуе ў любым кірунку. Я кіраваў гэтай машынаю, я яе раскручваў. Калі ты разварочваешся, проста націскаеш на тормоз, і прыціскальная сіла ўсё роўна дзейнічае. Таму ты спыняешся яшчэ да таго, як вылеціш з трасы. Гэта дае перавагі для скарачэння тармазнога шляху і для бяспекі кіроўцы на дарозе. На дэманстрацыйным стэндзе інжынеры паказалі сапраўдную магію. 2 магутныя вентылятары раскручваюцца да 23 000 абаротаў у хвіліну і прыціскаюць машыну да любой паверхні. На наступным тыдні будзем адзначаць нашае чалавечае свята – Сусветны дзень прыгажосці. Пакуль што любы з нас прыгажэйшы за робатаў. Давайце цаніць сябе. З вамі была Вольга Старасціна. Да сустрэчы ў будучыні.